Вітаю, сябры. Хацела бы сёння вам прадэманстраваць адну цікавую рэч, як лікуюць дзяцей ва ўкраіне. Сталася так, што ў мяне захварэў старшы сын, праявіліся старыя нейкія гадкія абсалютна хваробы, з якімі мы зараз змагаемся, але я здзівована, прыемна, па-першае, гэта адносінамі паміж лекарамі і дзеткамі, як тут адбываецца лічэнне непасрэдна. Хацела бы зазначыць, што гэта ўсё вельмі хутка, вельмі аператыўна, і у агульным доступе любыя прэпараты, якія неабходныя для лекавання. Зараз у мяне перад вачыма аграменная колькасць лекаў, якія не патрэбныя, але сённяшняе відэа не аб гэтым будзе. Я хацела бы трошку так зрабіць агляд цікавых рэчаў, якія я заўважыла за астатні час у нас. Тут, ва ўкраіне, у мяне зараз ёсць прэпарат, выраблялі яго за мяжой. Гэта вырабнік Гленмарк. Я не буду зараз рабіць рэкламу прэпарату, але цікавая рэч пабачыла. Вось толькі што мы кроплі выкарыстоўвалі для вухаў, тому што на фоне хваробы яшчэ ацід нас здолеў так вельмі моцна. І вось глядзіце, якая цікавая рэч. Прыйшоў прэпарат, і ў ім вось такая піпетка, яна ўвогуле не згадвае мне савецкую піпетку, якая сліпалась. Тут гэта немагчыма, тому што вось гэты элемент, якой праходзіць праз усю піпетку, то бок яе немагчыма сціснуць да канца. Тут таксама знаходзіцца частка гэтай піпеткі, то бок яна сціскаецца даволі такі складана, і шмат, зразумела, прэпарату ты адразу набраць не можаш, таму што фізічна гэта немагчыма зрабіць з самой такой сістэмы структуры піпеткі. І вось калі мне неабходна набраць 4 кроплі, я апускаю гэтую піпетку ў сам прэпарат. Выглядае гэта вось такім вось чынам. І вось што цікава, я набіраю на 2, 3 і 4. 4 кропелькі. Зразумела, што я набірала гэта ўсё лягчэй. Зараз проста я не стаўлю, скажем так, задачай набраць поўную піпетку. Гэта піпетка разлічана на одну дозу, на одно выкарыстанне. То бок гэта выключае, скажем так, излишний расход прэпарату, што мне вельмі спадабалася. Я не буду рабіць зараз рэкламу, чым мы карыстаемся, але як сказаў мой старшы сын, нанотэхналогіі прыйшлі ўжо і ў медычныя заклады. Вось, гэта адзін з тых прэпаратаў, якой мяне здзіваваў. Хутка я зраблю агляд ўжо непасрэдна нашага захворвання. Я хацела бы звярнуць увагу, што я не раю выкарыстоўваць тыя прэпараты, якія выкарыстоўваем мы, роўна з-за таго, што ўсё настолькі індывідуальна, што гэта задача лекароў выпісваць тыя прэпараты, якія неабходныя дзіцёнку. Але шчыра кажу, я на сваім прыкладзе ўжо магу параўнаць лекаванне ў Беларусі і лекаванне ва ўкраіне не з мэтай дыскрэдытацыі беларускіх медычных закладаў, а напэўна наадварот паказаць, як гэта павінна працаваць на прыкладзе украінскіх медычных закладаў, медыкаў Украіны, якой у іх падыход да лекавання. Гэта будзе асаблівае відэа, дзе я распавяду, да чаго мы павінны імкнуцца, то бок як гэта ўсё, напэўна, павінна быць у Беларусі ў хуткім часе, таму што тая разніца, якую я пабачыла, яна проста каласальная, паверце мне. А я пакуль буду бавіцца вось гэтай нанапіпеткай на 4 кроплі. Я шчыра кажу, я была вельмі здзівавана. Гэты прэпарат не з дзешовых, ён замежны, але ён даступны. Хацела б таксама адзначыць аптэка, у якую мы звярнуліся. Мы зрабілі замоўленне прыблізна за гадзіну да таго, як нам зрабілі дастаўку. Так, лекі тут таксама з дастаўкай, то бок калі нам павыпісвалі купу ўсяго,
каб не бегаць па аптэках зборных і не шукаць прэпараты, мы замовілі іх онлайн, і нам іх даставілі літаральна праз гадзіну, і вось ўжо на вечар мы маем поўны спектр неабходных для нас лекаў. Таму гэта, вось, мабыць, асабістасць такая украінскіх аптэкаў. Я не ведаю, ці ў Беларусі ёсць дастаўка аптэк, я не сутыкалась з гэтым, таму, калі ласка, напішыце ў каментарах, ці дастаўляюць лекі ў беларускіх аптэках зараз. Я вам жадаю здароўя, ўсяго самага лепшага, дзякуй за перагляды, не забывайце ставіць падабайкі, хутка мы з вамі зробім агляд на медычныя установы Украіны і як гэта працуе тут. Усім дзякуй, жыве Беларусь і слава Украіне!